Прывітанне, сябры! Вы на канале Сепультура Элайв і я, Саша Чарнуха. Гэта канал з канцэртамі ў Беларусі, таму што ніхто не зможа адняць у нас права танчыць і спяваць на канцэртах любімых музыкантаў і гуртоў. І сёння вас чакае сапраўды легендарны драйвовы выступ. Я з радасцю прадстаўляю вам гурт «Вольскі». Я еду по восеньским листьям, еду я праз дзіцячыя сны, еду я по пагорках і выспах, по дорогах зимы и весны. Я еду туды, где светло, где лунное поветра и шар, где ветрость наполнится ветром, где солнцем осветлится твар. Усё на крови, усё на костях, усё шматзначна и однозначно. Я маю свой герб, я маю свой стяг, я маю свой край, где дыхать мне смачно. Еду праз шэрыя вёскі, еду я цераз знакі воды, я еду праз кропкі і коскі, я еду адсюль туды, туды, дзе ўсыходзіць золак, дзе падае снег долу, дзе свеціць калядная зорка, дзе гарыць купальскае кола. Усё на крыві, усё на костях, усё шматзначна і однозначно. Я маю свой герб, я маю свой стяг, я маю свой край, где дыхать мне смачно. Всім прывітанне, асаблівае прывітанне тым, хто нас глядзіць зараз у нашай роднай Беларусі. Вітаем вас сардэчна адсюль з нашай канцэртовай студыі. Заставайцеся з намі. Прывітанне, сябры, прывітанне! Як приходили к нам партизаны, гомонили лясы и поляны, гомонили лясы и поляны,
як приходили к нам партизаны. Оккупанты пришли и меняли легион. Аллей, нас не спинить, аллей, нас не стремать. И так что сноку давят деться, копать кулемет. И так что сноку давят деться, стрелять. Мы партизаны, лесные браты. Мы партизаны, войной мы на ты. Мы партизаны, люди наш край. Очисти наш край, от чужинский край. И наши люди, не пауки, расползутся ножи на 4 боки. И будут картину свою вызволять, стрелять под руки, скидать техники. Мы партизаны, лесные браты. Мы партизаны, войной мы на ты. Мы партизаны, любим наш край, очисти наш край. Ein, zwei, drei. А после мы выпьем с тобой самогонки за наши пуши, лесы и похорки, за вольный наш край, за конец войны. Мы партизаны, белорусские сыны. Мы партизаны, лесные браты. Мы партизаны, с войной мы на ты. Мы партизаны, любим наш край, очисти наш край, от чужинский край. Заставайтесь з нами, не переключайтесь на державні телеканали. На БТ, так. Що за реклама? Перестаньте. Осень настали эти дни, нас разглядают очі війни. Ми не належим самі собі. Ти не катуй мене, рятуй мене, катуй мене, рятуй мене, катуй мене, рятуй мене, катуй мене, рятуй мене, не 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 катуй мене, рятуй. Мы по дороге раз за день. Скончится ветер, скончится день.
пораць не зразумець. Ты некаторы ратуй мяне, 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 не катуй мяне, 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 мяне, ратуй мяне. Что мы хотели, нам не зробить свежих новинок, нам не здобыть. Мы будем слухать сами себе. Ты не катуй меня, ратуй меня, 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 катуй меня, ратуй меня. От это моц. Дякуємо, От это могутно. дякуємо. Привітанне, музыканты, привітанне спадарства. Вельмі рады вас бачыць на нашым праекце Сепультура Лайв. Мы атрымліваем вельмі шмат паведамленняў у нашым чаце. Ведаеце, адкуль нас глядзяць сёння? Откуль? Мексика, США, Швейцария, Италия, Нямецчына, Польша и, конечно, шмат Беларусі. Прывітанне з Кунцаўшчыны, прывітанне з Магілёва, прывітанне з Полацку і шматлікіх беларускіх гарадоў. І прывітанне вам, сябры, дзякуй за тое, што глядзіце нас сёння. Вы так драйвова пачалі, што ў мяне ўжо валасы назад. Сур'ёзна, вы ў суперкрутой форме, трэба адзначыць. І Мы яшчэ толькі 3 песні сыгралі. вас чакае спадарства. У нас ёсць закрыты чат для тых, хто падтрымлівае Сепультуру і Лайв штомесяц. І там ужо ёсць сет-ліст гэтага канцэрту. Таму людзі ведаюць, што іх чакае, а чакае наперадзе шмат усяго магутнага. У мяне для вас пытанне. Сёння у вас канцэрт у Беларусі, таму што гэта канцэрт для беларусаў па ўсім свеце. Яго можна глядзець і з Беларусі, і з іншых куточкаў, куды зараз гурт Вольскі не можа даехаць. А ці вы памятаеце свой апошні канцэрт у Беларусі? Якім он быў? Ну тут, глядзячы, што лічыць апошнім канцэртам, апошні такі вялікі канцэрт, ён быў, правда, без квіткоў, але мы паспелі яшчэ ўскочыць у цягнік, і мы згралі ў Пясочніцы. Это такая гастрапляцоўка вялікая была ў Менску, ў цэнтры гораду. Вось, і мы неяк сарганізаваліся, і за некалькі гадзінаў да пачатку мы абвясцілі, што канцэрт будзе. Тады яшчэ не так хутка разгортваліся тыя сілы хуткага разгортвання.
і нешта ну іх там нейкі збой адбыўся карацей мы адыгралі да канцэрт і там было просто неверагодна шмат людзей для Менска. Я памятаю, што просто вот было так. Ну, вельмі шмат людзей, нават напэўна была недасканалая апаратура для такого канцэрту, бо ніхто не чакаў, што столькі збярэцца. І там была такая смешная, ну смешная і драматычная сітуацыя. Бо мы там нам такую грымерачку зрабілі ў адной кавярні, якая не працавала на той час. І мы там перапраналіся. И тут прибегает Яна, наша менеджерка, и говорит, все, приехали уже это космонавты. Мы такие, а это, оказывается, просто приехал некий мотоциклист у шлеме. Ну, и он выглядал так адмыслова, весь у чорным был, и чорный шлем у яго был. Ну, и правда, все накрылось, она не накрылась. У Джей Морса потом накрылась и не атрымалась им провести. В этой самой песочнице. Яшчэ был у нас концерт, я не ведаю, здаецца, был пасля. Ну, там мы играли коротким складом, мы играли акустыку такую з кахонам у цэнтры гародні, это калі ў гародні здаліся мясцовыя ўлады і сказалі, што Гародня One Love. Перамог народ, ладно, халера з ім, ну і потым ім прыслалі там іншае кіраўніцтва. Але гэтыя некалькі дзён, вот мы паспелі за гэты час на плошчы, на самай галоўнай плошчы ў гародні, і там было наогул просто, ну, паўсюль былі людзі, это было нешта такое неверагоднае. Сябры, хто быў на гэтым канцэрце, пішыце ў чат. Толькі ціханька пішыце, калі для вас гэта бяспечна зараз. Слухайце, у вас былі і онлайн-канцэрты, я памятаю, у 2020-2021 годзе, калі вось былі ковідныя абмежаванні і нельга было выступаць. Ці комфортна вам увогуле вось гэтым онлайн-фармаце? Ну, трэба сказаць, мы крыху адвыклі ад гэтага фармату. Але для мяне, я не ведаю, як хлопцы, но для мяне заўсёды адчуваецца фідбэк нейкі, нават калі это онлайн. Адчуваецца, калі мала людзей, калі не сильно глядзяць, калі не вельмі падабаецца матэрыял, наадварот, адчуваецца, калі вельмі класна заходзіць. Ну, бо мы мелі, я меў такую... Мне Алесь там таксама пару разоў падыграў, быў такі сусветны онлайн-тур. Мы для кожнай краіны, для Злучаных Штатаў, для Ізраіля, для Польшчы, для Нямецчыны. У адным патайным месцы. Так, так. Якой нельга цяпер называць. Вось мы там поставили аппаратуру, так само были 2 камеры, ну и мы играли для каждой краины свой репертуар. Для Беларуси так само потом было. Ну, это уже хутчэй за все, это самые были опошние, найапошнейшие концерты, потому что после этого мы уже праз пару месяцев. Дворовые концерты яшчэ. Ну Дворовые концерты. Дворовые это до осени, так. Было такое, памятаю. Да, мы там вас, где вы квартиру сдавали, мы так само играли. Да, там калісьці на Парниковой, и отыграли, и подъехали одразу бусики, але не выходили, мы поспели съехать. Я одного разу грав на Золотой Горці и стоял весь час бусы. Когда мы ехали туды, меня там подвозил один приятель, и мы подъезжали, я кажу, ого, Игорь, это ж хлопцы. И он говорит, ну, а як ты будешь играть? Я кажу, ну, треба играть, но я же уже не соскочу. И я вышел, еще холодновато так было. А они сидят и не выходят из этого буса. И я так, ну, первые 2 песни крыху скамечаны, неяк так не было, неяк так не утульно, а потом неяк ты раздухарыўся, ну, пошло неяк само по себе, я уже забыўся на их. Но яны так и не вышли. Но зато потом некие молодые поэты вырашили представить свою творчесть. Вот их... Тогда яны вышли. Ну, на жаль, шкада, што так. У такіх абставінах мы жылі, у такіх абставінах зараз жыве краіна. Але вы, спадарства, чулі, што музыканты кажуць пра онлайн-канцэрты. Яны чуюць ваш фідбэк, таму давайте дададзім яшчэ парка у наш чатик. Падтрымлівайце музыкантаў і праект донатамі, таму што я нагадаю, што мы існуем без усякай фінансавай падтрымкі, і толькі дзякуючы вам, гледачам, канцэрты могуць адбывацца і працягвацца. А у мяне зараз пытанне не зусім пра творчасць, не зусім пра музыку. Левон, усе ведаюць вас на сцэне, усе ведаюць вас як легенду музыкі. А як выглядае вось зараз побытавае жыццё Лявона Вольскага? Звычайнае побытавае жыццё ў Варшаве. А что про это распавядаць? Як ва ўсіх? Ну, як ва ўсіх, я хаджу ў краму, езжу кудысьці там на Беласточчыну, у вёску адну. Выгульваю сабаку. Все, як ва ўсіх. Легалізуюся з пераменным поспехам. Як поспехи? Як поспехи з легалізацыі? Ну, пераменныя, я скажу. Пакуль што все. На пэўны час ўсё досыць нармальна, там паглядзім.
Ну, вось, дарэчы, я бачу, што у вас нядаўна з'явіўся сабачка ў сям'і. Як вы ўвогуле прыйшлі да гэтага рашэння? Як змянілася вашае жыццё? Мы не прыходзілі, справа ў тым, што у нас быў сабачка. Мы ўжо прыехалі з сабачкам. Но той сабачка, на жаль, ну, кепска, напэўна, перажыў 4 дні на мяжы, его так пераправлялі сюды. І пасля гэтага стрэсу, некалькі гадоў он пражыў, но не вытрымаў ўсё ж такі. Ну і мы завялі амаль такога самага, толькі таксама гэта такса, ці то па-польску ямнік, толькі гэта такі модны, іх мала, такі жорсткапоўсны цяпер. І это першы раз, калі мы завялі хлопчыка, да гэтага у нас былі дзяўчынкі, сабакі, яны спакайнейшыя, безумоўна, хлопчыкі больш такія агрэсіўныя, больш такія норавы болей. Ну што, ну сабак заўсёды, мы, дарэчы, калі у Менску это ўсё адбывалася, у нас быў сабака такса і сфінкс-кот. І вось яны нам дапамаглі вельмі перажыць тыя часы, якія, ну, вельмі цяжка, трэба сказаць, было перажываць. Ну, ўсё, глядзелі на іх, як яны дурэюць, балдзеюць, это было вельмі смешна, мы пастаянна здымалі. Яны сябравалі паміж сабой? Яны сябравалі, так. Ну, яна была старэйшая, такса, ну, яны разумныя. А кот быў спачатку зусім малы, но яна яго там ахоўвала, вылізвала. Потым ён вырас і пачаў кепска паводзіцца у дачыненні да яе, ён яе кусаў, б'ў пастаянна. Но она это прымала як належна, ну што зробіш, это ж падлетак, ну ладно. Но яна падыходзіла да нас і скардзілася. Ну, што гэта такое? І тут ззаду падбегае монстр і кусае за галаву. Уяўляю сабе гэтую карціну. Хлопцы, у мяне пытанне да вас. Па вашых увогуле творчых біяграфіях можна зняць неблагі серыял. У мяне нават квіз быў, здагадайцеся, пра гурт, у якім не ўдзельнічаў Мышкевіч. Ніхто не ведаў дакладнага адказу на гэтае пытанне. Я, может быть, Саня, сам и не ведаю этого отказа. Но час от часу мне приходят такие думки, что а где я, может, не играл еще? Ну, може, комусь патэліць, запрапанаваць, ну, хаця б онлайн, але такіх гуртоў, можа, і не засталося. Ну, у меня таксама такое ёсць адчуванне, ведаеш, я шмат нібыта ведаю пра беларускую музыку, але вось тут у меня такое пытанне зорачка, такі так, Мышкевіч тут быў ці не быў, быў ці не быў. Пытанне не пра гэта. Які, хлопцы, для вас праект, для кожнага паасобку, самы важны і памятны? Давайте не будзем любімы казаць, каб Лявон не пакрыўдзіўся, але вось, ну, важны і памятны. Я не пакрыўдзіўся, я запомню. Слухайте, ну, добра, я скажу тады. Маё жыццё 100% раздзялілася калісьці до, як музыкі, як творчага чалавека до Лявона і пасля Лявона. Гэта так было. І другое, што я, конечно, што сказаць, калі я працаваў з Сергеем Михалком, для мяне гэта было важно вельмі пераезд мой, можа быць, в Киев, потому что до Киеву. Для мяне гэта якраз таки земелька, ну, я даведаўся, што такое Киев. Дзякуючы таму я даведаўся, што такое Украіна і што яна для мяне на сённяшні дзень значыць. Это вельмі істотна для мяне. Таму я маю на ўвазе гэта, конечно, вельмі вызначальны гурт у маёй кар'еры музычнай. Але тым, чым я натхняўся, я скажу зараз, ну, не любімы, ніяк любімы. І Лявон это ведае, все это ведаюць. І падобная нават творчасць моя, которую я раблю, то бок, ну, Суперболс, гурты, альбо штосьці дзесьці я спеваю. Все, конечно, кажуць, ну, это вот там і Лявон, тут где-то гэта і Лявон. Конечно, потому что гэта непасрэдна на мяне якраз таки непасрэдна самы, можа быць, моцны ўплыў маёй творчай кар'еры натхніла мяне. Увогуле я маю на ўвазе займацца музыкай, тое, што я на сённяшні дзень музыка прафесійны, который зарабляю музыкай. Дякую. Хлопцы, што у вас? Да, і вось я згодны. У меня штосьці падобнае, як у Сані, до моманту, як мы пачалі граць з Лявонам. Я граў таксама ў розных там гуртах, у розных праектах, але калі мы у 13-м хіба годзе, да, Лявоне пачалі? 14-м з Крамбамбуляй. Да. 13-м, не ў 12-м хіба? Да, і для мяне вось гэта асноўны такі праект, дзе, ну, як бы я сябе тут адчуваю, так, больш. Канешне, шмат было яшчэ і ёсць розныя, так, сустракаюцца розныя праекты. У мяне свой ёсць праект Optimist Project,
где я граю такую свою больше гитарную музыку. І розныя такія працы. Тут таксама ўжо ў Варшаве шмат было такіх праектаў і працы з польскімі музыкамі. Калі я сюды пераехаў, я пачаў тут шмат хадзіць на джэмы, знаёміцца з рознымі музыкамі. І давялося так паіграць з вельмі крутымі прафесійнымі музыкамі з Амерыкі, якія тут таксама выступаюць у Варшаве часто. Так што шмат, але ж гэта што? Я лічу, што гэта яшчэ пачатак. Так, разогнался. Нам так. Для мяне, напэўна, гурт Крамбамбуля, таму што гэта былі такія самыя лепшыя часы ў маім жыцці. Таму і таксама мы тады атрымалі досвед прафесійнай запіси з Снора. 15 год, так? Вельмі цікава. 14. Таму Крамбамбуля. Червоний штраль був, так? Так. Дякую вам. Дякую. 25 сакавіка буде концерт в Крамбамбулі. О, в Варшаві. аккурат. І там будуть пісні з червоного штралю у тим ліку. Записывайте, калі ласка, калі вам актуальна, калі вы знаходзіцеся недзе побач і вы зможаце прыехаць, то 25 сакавіка канцэрт вялікі Крамбамбулі, квіточкі яшчэ ў продажы, таму рыхтуйцеся. А мы працягваем наш канцэрт, не забывайцеся падтрымліваць музыкантаў у чаце, данаціць, а мы працягваем. Ломай ломай схему, ломай структуру, ломай систему, ломай сцена. Система своє розкручує коли, щоб ти був душою і серцем кволи. Система свою запускає машину, щоб ти був хеткой машини з пружиною. Система свою робить роботу, щоб ти був маленьким, мовкливой істотой. Система пише своє закони, щоб ти все життя прожив як прихонний. Ламай сцена, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сцена. Система своє малює портрети, а ти жив завсьоди у стилі ретро. Система живе на користь системи, і їй допомагає у гэтым усеми. Система свою робить роботу, а ти був маленьким, мовкливой істотой. Система рабує і забиває, і їм не просвітлає, завтра співає. Ламай сцена, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сцена. Яны сценар мысловы маюць, калі не ты, дык цябе зламаюць. Яны табе падрыхтуюць шчасце, душыцца ў чэргах, хлусіць і красці, сварыцца з жонкай, марнець на працы, не нарывацца, не вытыркацца, поцелы жыць і загнуцца ў цемры. Ламай сістэму, ламай сістэму, ламай сцена, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сцена, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сцена, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сцена. Зараз секунду, мені треба замінити гітару. Пашу так само. Ви можете, до речі, нам досилати питання, і ми спробуємо відказати на некоторые з їх навіть. З Полоцка, Новополоцка, Лепеля, Плещеницю, Лельчицю.
Бялынічаў і ўсіх іншых беларускіх гарадоў, мястэчак. Нам не треба болі, волі, нам і гэта є доволі достатково болячи. Ми заняті, занадто хаяти собі звінясто, ми затята поможи. А хто там іде, а хто там іде, а хто там понуро прийде у нуді, а хто там іде, а хто там іде, нікого нема, замикаймо зима. А мне треба болі співу от казенного королева і померлих і живих. Наша кубка, бляха, муха, тільки тое буде слухать, що подказуєте ви. А хто там іде, а хто там іде, а хто там понуро прийде у нуді, а хто там іде, а хто там іде, нікого нема, замикаймо зима. Вы, господари країни, не барони, не рабіни, просто люди от землі. Вместе с грязью починали, под шакушку починали, как те первые кадры. Давайте нам пока спокойно революции, идеоми шма с тобой тут чисто бьют. Давайте нам попить, поесть, и дайте что дайте действий, дайте легче и заснуть. А хто там іде, а хто там іде, а хто там понуро прийде у нуді, а хто там іде, а хто там іде, нікого нема, замикаймо зима. Хто там іде, а хто там іде, а хто там понуро прийде у нуді, а хто там іде, а хто там іде, нікого нема, замикаймо зима. Пошуки свежего ветру у городе с назвой промзона. Рамок дозорный крутятся, крутятся жёрные. Новые люди старые приходят на теплые места. Все бездокорно крутятся, крутятся жёрные. Крутятся жёрные миры спокой, кружится зерне и будем мукой. Крутятся жёрные миры спокой, кружится зерне и будем мукой. Психотки телепрограммы, зоркие пьют про любовь. Объемные формы крутятся, крутятся жёрные. Хтось не покинул шерах, ланцюг не зауважил страты. Все иллюзорно крутятся, крутятся жёрные. Крутятся жёрные миры спокой, кружится зерне и будем мукой. Крутятся жёрные миры спокой, кружится зерне и будем мукой. Хочется нечто змяніць тут, выпить якой-небудь колы, съесть и попкорном. Крутятся, крутятся жёрные. Крутятся жёрные миры спокой, крушится зерне и будем мукой. Крутятся
Крутятся жорны, милый спокой, трушится земля и будем глухой. Крутятся жорны, милый спокой, трушится земля и будем глухой. Крутятся жорны, милый спокой, трушится земля и будем глухой. По пляні у нас розмова зараз. Ну, а ви, шановні глядачі і слухачі, все ж таки не будьте пасивні, пишіть нам пропанови, складайте у нашу книгу скаргу і пропанову. І, коли ласка, ми все улічимо. Коли що треба підняти, ми підіймемо, треба щось опустити, ми опустимо. Посадить, посадим. Вигадувати, Давайте вигадувати. без гэтага. Калі ласка. У нас ужо чат ломіцца ад пытанняў, але пачнем мы з іншага. Я ведаю, што вы сёння прынеслі для нас адмысловы лот, які сёння атрымае той, хто зробіць самы вялікі данат падчас трансляцыі. Лявон, калі ласка, распавядзіце, што гэта будзе. Так, Лявону трэба... Ну, гэта, ведаеце, нічога тут такога звыш асаблівага няма. Выйшаў на вініле, колькі ўжо год таму, здаецца, болей нават уже. Менавіта вінілавая рэдакцыя альбому 2014 году, які называецца «Грамадазнаўства». Наш прадусер Сноры адмыслова зрабіў вінілавую рэдакцыю. Таксама ён там пачысціў вакальныя трэкі, пачысціў нешта яшчэ там. Зрабіў больш мадэрнова, больш сучасна. Это ўсё зрабіў ён. І вось атрымаўся такі вінілавы дыск, які мы з сабой возім па канцэртах. Ну і людзі паступова разбіраюць яго. Амаль што ўсё ўжо і разабралі. Ну і вось цяпер для таго, хто ахвяруе найбольшы данат, мы прапануем. І вы кажаце нічога асаблівага. Гэта ж проста культавы запіс. Мы прапануем 2014 года. Вось гэтую кружэлку. І на гэтай кружэлцы будуць аўтографы ўсіх удзельнікаў гурта. Так. І майце на ўвазе, што гэта наклад сканчаецца. І у нас у планах цяпер перавыдаваць наступны альбом «Псіхасаматыка» 2016 году. Таму гэты, можа быць, і не дадрукуецца бліжэйшым часам, бліжэйшы год ці два. Так што, вот, калі ласка. Я ведаю, што у вас ёсць планы зараз на іншы вініл, і зараз ідзе краудфандынгавая кампанія, прысвечаная яго стварэнню. Распавядзіце, калі ласка. Так, услед за этим грамадазнаўствам выйшаў альбом «Псіхасаматыка». Гэта падвойны альбом. Ідэя была прадусера Снора зрабіць, тому што на гэтым альбоме суседнічаюць песні такія, ну, лёгкія, з песнямі цяжкімі. І ён сказаў, давай зробім так, давай зробім палову альбому лёгкую, палову альбому цяжкую. Ну, я подумал, чаму не? Такая вар'яцкая ідэя, но нас яна падкупіла сваёй новізною. Вось. Ну і вось я у 15-м годзе, напрыканцы 15-го года пісаў гэтыя песні. Я знаходзіўся ў розных краінах, у Швейцарыі, дзесь яшчэ. Ну, я там пастаянна пісаў нешта. Ну і вось атрымалася такая праца, падвойны альбом «Псіхасаматыка», і мы зараз плануем яго перавыдаць. І Снора зноў працуе над трэкамі. І, як казаў калісьці палітык адзін, прашу вашай паддержкі. Ну вось, просім вашай падтрымкі ў гэтым, таму што гэта не танная справа. Так што, ну, калі ласка. Пазней я, можа, ў інтэрнэце вам распавяду пра акалічнасці. Для мяне это была праца такая і цікавая, і досыць нават трагічная, таму што гэта суправаджала не самыя лепшыя, самыя горшыя падзеі майго, хутчэй за ўсё, тагачаснага жыцця. Ну, і гэты нерв там захаваўся, безумоўна. Так што, ну, калі ласка, спадзяёмся на вашу падтрымку. Падтрымлівайце, калі ласка, выданне гэтага вінілу, шукайце спасылку на краудфандынгавую кампанію ў апісанні гэтай трансляцыі. Зараз у мяне пытанне ад гледачоў. Ці плануецца нейкі рэмастэрынг песень часоў мроі? Ну, рэмастэрынг... Трэба да гэтага яшчэ дайсці. Таму што рэмастэрынг можна зрабіць. Рэміксінг немагчыма зрабіць, таму што страчаныя трэкі. Гэта было вельмі даўно. Гэта, напрыклад, 28-я зорка пісалася ў 89-м годзе ўзімку, паміж 89-м і 90-м.
написался на московской со студии «Мелодия», приезжала такая будка MCI называлась, и там пробовало все это записывать. Ясно, что они одразу все это встерли, коли выдали диск. Ну і тепер, коли просто нема, і ну що, ну ремастеринг нейкі можна паспрабаваць зрабіць, безумоўна. Але лепш за ўсё гэта сыграць наново, так? Ну, мы спрабавалі, калі быў там нейкі юбілей, то мы ігралі частку песень нават адтуль. Но яны, ведаеце, досыць складаныя, потому что там постоянно нейкія сольныя моманты, меняецца рытм, меняецца фактура, меняецца малюнак. То это трэба доўга працаваць над гэтым. Але можна, ясна, што можна зграць, но там абцяжарваецца тым, што там не толькі маё аўтарства. І тэксты, і музыка. Ну. Трэба размаўляць і дамаўляцца. Ну, паглядзім. Пакуль што вельмі шмат бягучых планаў, якія трэба здзяйсняць, і азірацца назад някепска. Ну, напрыклад, у мяне ёсць, мне даслалі альбом «Б'е поле», альбом «28-я зорка», оно і так гучыць так. Ну, все чуваць, прынамсі. Што хацелі сказаць музыкі? Прабачце, я хачу вам распавесці гісторыю, пасля зразумееце, да чаго я ўсё гэта вяду. Мы аднойчы з Мікітам Мелказёровым запісвалі «Жыццё маліна». Ён запрасіў мяне ў якасці госця, мы запісалі ўсё, паразмаўлялі з ім, і пасля ішлі па новым свяце, размаўлялі пра сваё, таму што мы з ім сябравалі амаль 20 гадоў, і было пра што паразмаўляць заўсёды, і працавалі разам. І тут бачым, ідзе па новым свяце у наш бок нейкі вельмі знаёмы мужчына. Мы глядзім на яго, а гэта Джеймс Хэтфілд. Мы такія, а што рабіць? Ну, мы вырашылі не падыходзіць, не проста, ну, неяк... Гэта пытанне павагі да прыватнага жыцця чалавека. Да чаго падышлі, сфоткаліся? Это хвілінная справа, што это? Ну, слухайце, гэта, ведаеце, у нас такая пазіцыя заўсёды была, як на сафары. Назірай, але не ўмешвайся. Хай яно там само па сабе будзе. У вас такое бывае, што вы ахвяруеце нейкімі публічнымі мерапрыемствамі ці проста вылазкай у горад, таму што, ну, надакучылі людзі, напрыклад? Ну, настолькі не надакучылі, каб уже не выходзіць у горад. Я не ведаю. Мне здаецца, што калі, напрыклад, у бана ёсць вольны час, і калі ён у Дубліне, то просто таксама так ходзіць, як не распавядалі. Неаднаразова людзі, якія там былі. Ну, я не ведаю, но так ходзім па горадзе. Ну, падыходзяць людзі, фоткаюцца, бывае. Ці аўтограф беруць. Ну, в этом нічого такого страшного няма в этом. Слухайце, ну вось у мяне пытанне для ўсіх па чарзе. А з кім з музыкантаў вы б увогуле хацелі паразмаўляць і нават чарку кульнуць? Нават нема пра што казаць, ти разумієш. Так? Ну, да. Ти сустрэў таго, каго якби, ну... Ну, покажи ў камеру. Давайте, куди в якую камеру показваць. Ну, вот с этим человеком, да, который... Вот Джеймсом Хэтфилдом, с которым Саня с Микитой сустрэліся. А, сюды показваць, да? Ну, вот Калёнска, да. Вот ёсць Джеймс, а вот ёсць Віталіка. А па сутнасці гэтага для мяне дастаткова. Гэта ж для мяне, насамрэч, як бы, не настолькі... не просто фетиш, а релігія вже. Вот і все. То шмат гадоў пройдзячы праз якія-то там музычныя стайлы, вучыўшы, дзе граўшы, став прафесійным музыкам, гэта просто натхненне і все. Таму Джеймс Хэтфілд, бро. Nice choice. Ведаеш, у меня, я шчыра скажу, нема таких там таких куміраў, каб я выбраў кагосьці аднаго. Мне просто падабаецца... Вось не так давно прыязджаў, напрыклад, адзін з маіх любімых гітарыстаў у Варшаву, Энді Тіманс з Амерыкі, са сваім майстар-класам. Мне пашанцавала на яго трапіць і з ім трошкі так паразмаўляць. Ну, гэта было круто, класна. Гэта вельмі натхняе на далейшую творчасць і гэтак далей. Ну, вось, неяк так. Я не думаю, што калі сустрэцца і нават кульнуць чарку з, напрыклад, з Дэйвом Гролам, то ты пачуеш нешта сакраментальнае і нейкае шчыраванне. Таму што ён цябе проста не ведае.
Ну, нейкі там музыкант нейкі там з усходу. Ну, я, до речі, про гэтага думав, калі про Хэтфілда. Я думав, дякуй Богу, що не я його сустрэў, тому що мені так само Пугач досилав фотографію. Я кажу, слухай, каб я сустрэў, як дівчинка, опісявся, може бути, общикався і стояв би, пішов, сказав, отморожений, не сказав би, що. Ну, тому я думаю, може бути добре, що я його не сустрэў. Кажуть, не кожен раз треба сустракати своїх кумирів, ну, поглядіть. Ну, ведаете, коли б мені, а мог би мені яку дівчинку где-то обидеть, сказати, що, ну, там, я не хочу з тобою, ведаєш, який для мене удар був, тоді от так от. Тому, Ну, ці спитав би, ти докладно басіст? Ну. А ви подійшли, а вам треба, може, басіст? А, вот, слухайте, басист треба. Подміни не У треба? вас там міняються не часто, кажуть. Если что, 503 64 78 через 29. Джеймс, калі ты глядзіш гэтую трансляцыю, ты ведаеш, куды тэлефанаваць. Слухайце, а якая музыка у вас зараз у навушніках увогуле? Гэта пытанне ў чаце. Можа, у вас ёсць зараз нейкі вось топ-ліст того, што вы слухаеце? У мяне як бы ніколі не было топ-ліста, які пастаянно. Ну, былі час ад часу падабанні, але я слухаю вельмі шмат рознай музыкі, у тым ліку і сімфанічную музыку, у тым ліку і тое, што называецца сур'ёзнай музыкай, там, класічную нават, венскую класіку і авангардную, і слухаю... Я просто не ведаю, якія, можа, я уже, конечно, узростава такі, наближаюся до пэўнай катэгорыі, але я, апроч беларускіх, там трэба сачыць, безумоўна, то я такіх сусветных маладых выканаўцаў, якія, ну, просто ось там, ну, тут просто ўсё, ты паслухаў, і там, ну, нешта не заўважаю. Ёсць, слухаеш, но это, звычайна, это паўторы таго, што было ўжо. Ну, на мой погляд, я не ведаю. То бок можна по-рознаму, безумоўна, пісаць песні, можна штосьці новую кампазіцыі сказаць. Памяняць там не 4 чвэрці зрабіць, там 7 чвэрцяў, но это все таксама было, насамрэч. Смеетеся? Слухайте, мне зараз просто гукач и Ярик трындить постоянно что-то в уши. Ты не чуешь? Но и мне пропонує мне песню спеть. Ну, спевай уже, Ярик. Ой, бярозы Да, да, я гэта, да. Гэта реклама, Ярослав. Ён каже, панська моц треба сказати. Ну ось, а так, ну я не ведаю, так всі музики не мають так, одного-двох гуртов, які я тільки слухаюсь, правда? Ну, є ж вельми шмат, є там британская музыка, есть американская музыка, поделяется на 1000 разных музык. Справа в тым, што я хочу не толькі сказаць, што калі ты займаешься прафесійна музыкай, ты слухаеш для таго яшчэ, каб натхняцца. Ёсць у музыкаў такая справа, што, ну, можа, чалавек, я ўжо просто не памятаю, калі я быў смертны, ну, прабачце, калі ласка, што, ну, мы натхняемся, ты кожны раз, у цябе ёсць голад, пэўны голад у музыкі, который ты хочаш натхніцца, штосьці новае граць, штосьці некія новыя паттерны на інструменце зразумець для сябе, адкрыць для сябе нейкую новую музыку. І пастаянна ёсць голад. Таму сёння такі гурт можа спадабацца, як Лявон кажа, класычная музыка, і яна натхняе ў тваёй менавіта творчасці, то, што ты зараз пішаш, альбо на якой хвалі ты знаходзішся сёння, і што хацеў бы сказаць сусвету. Я думаю, гэтак для музыкі больш, а не так, што ў плееры когось штосьці заіграла. Бывае, што і ты па радіо можаш паслухаць такое, і зашазаміш, дзякуй Богу, што, типа, што гэта, і пачынаеш просто рыць, есці лыжкамі цэлымі гэтую, ну, музыку, і думаеш, што это такое, чаму я да гэта не чуў? Слухайте, ну, між іншым, вельмі цікава бывае паслухаць нейкую старую музыку, 60-х, 70-х, 80-х гадоў, якую ты ніколі не чуў, альбо слухаў там юнаком, ты ж, эй, ты нейкі там, абы што. Напрыклад, Боб Дылан, я ніколі асабліва, для мяне просто некалькі гадоў таму это цэлы свет, як высвятляецца, адкрыўся этого Боба Дылана, альбо якого-нибудь Піта Сігера, таксама. Я, ну, што-то пяе там нейкі барадаты дзядзька. Насамрэч, это цэлыя сусветы, і цікава вельмі чытаць тэксты, цікава вельмі глядзець, чым яны жылі, і чым зараз шмат хто яшчэ жывы, і зараз чым яны жывуць. Цікава слухаць розныя такія старыя Флітвуд Мэк які-небудзь. Я ніколі не слухаю гэты гурт. Зараз так паслухаеш, вау! Дарэчы. Флітвуд Мэк — это просто неверагодны ўплыў на ўсю сусветную музыку. Так. Я для сябе яго адкрыў толькі ў 21 годзе. Першы раз пачуўшы, і я просто офігел.
Такие Я вот просто Фритланд, еще не думал, Джефферсон, что такое Лайн, можно такие, ну... У нас не было прийнято это все слухати. Все слухали такое, ну... Ну, простовое, так? Слейт слухали. Я не ведаю. А тепер це, ну, якби так вельми відгукається. І думаю, що... Ну, і добре, що я тоді не слухав. Тому що зараз це абсолютно нова музика для мене. Адкрыцці музычныя. Я сапраўды сёння кайфую і прафесійна, і па-чалавечы, ну, вось уключаю ўнутранага дзіцёнка і тут просто гляджу за вамі. І гэта вельмі кайфова з усіх бакоў. Дзякую вам за гэты канцэрт. Ён працягваецца. Сябры, падтрымлівайце музыкантаў, падтрымлівайце праект, калі ласка, донатамі, таму што я нагадаю, што мы існуем без усякай фінансавай падтрымкі. Гэта вельмі важна і для нас, для таго, каб мы працягвалі гэтыя канцэрты, і для музыкантаў, якія таксама адчуваюць вашу падтрымку. Дзякуй, і мы працягваем. Ну, і быў такі гурт, удзельнікі якога хавалі свае твары под масками, и мы сыграем зараз парочку каверов на песни этого гурта. Раз, два, три, изображаю вас, сябры. На гэты рынок, так это базар, где недорогие товары. Окей, гудбай, продается целый край. Огороды и сады, вёски и речки, города. Айн, свай, два, из-под ноги уходит край. Эй, соседи, смачно есть на обеде, смачно, будет смачно, коли давай хороши да чужонку и каханку свету продадут на рынку гэтым. Раз, два, три. Продали, почакай, из-под ноги уходит край. Наши хаты, дети, жонки, это все теперь чужое. Ага, не поспели нифига, спали еле-еле, спали, паратрудер, гали-гали. Раз, два, три. Продали! Дякую. Зараз ще один кавер. Ведаеце, тады такія плёткі хадзілі, што там мой брат вакалістам хаваецца пад маскай. Так і было.
А вы задавайте пытанні, калі ласка, і не адрывайце вачэй ад нашай трансляцыі. І не пераключайцеся нікуды, калі ласка. Радзіма, свабода, усюды, заўсёды. Радзіма, свабода, і сёння, і потым. Радзіма, свабода, крывёю і потам. Радзіма, свабода, радзіма альбо смерць. Гуантанамера, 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 Гуантанамера. Радзіма, свабода, дурная работа. Радзіма, свабода, галеча, халота. Радзіма, свабода, ні ладу, ні згони. Радзіма, свабода, свабода альбо смерць. Гуантанамера, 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 Гуантанамера. Радзіма, свабода, гнілое балота. Радзіма, свабода, нянавісць, нязгода. Радзіма, свабода, у кратах за дротам. Радзіма, свабода, забіў сабе раба. Гуантанамера, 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 Далі, конечно. Я чую, як там трещить по швах увесь чат. Люди просто шалеють. Ребята, накидайте яшчэ рэакцый, падтрымайце музыкантаў донатамі, тому што яны сёння падрыхтавалі для вас адмысловыя сюрпрызы. І зараз мы пра іх паразмаўляем. Ведаеце, мне падаецца, што зараз крыху не хапае ў беларускай музыцы пераемнасці пакаленняў. Ну вось раней былі вельмі папулярныя такія фарматы, як трыб'ют ці там альбом з каверамі. Зараз я памятаю, што, ну, вось, напрыклад, рабілі альбом кавераў «Синдром самазванца» і «Релікт». Вось у «Синдрома самазванца» быў вельмі цікавы кавер на «Ла-ла-ла-ла-ла». Вы яго слухали, як вам у голове? Так, конечно, я все каверы той чуў. Ну, «Синдром самазванца» наогул вельмі цікавая фармацыя такая. Нечаканы кавер. Яны недавно забілі іншы кавер на Z з Новым годам. Той больш такі чаканы. А гэты такі ён электронны быў, нейкі, мне здавалася спачатку, што, можа, не зусім
ну, не зусім можа пасуе, но насамрэч кожны мае права на сваё прачытанне і на сваё бачанне, так што я не супраць, калі ласка. Тут у нас у чаце было пытанне з зорачкай. У 2000-е НРМ сумесна з Карамай на адным з канцэртаў выканаў кавер на песню «Аўтабіяграфія» гурта Perfect. Пераклад Михала Анемпадыстава. Ага. Ці магчыма, што ў будучыні гэтая песня будзе запісаная ў студыі? Гэта пытанне ўжо ўзнікала некалькі разоў і здымалася, таму што той быў заняты, гэты быў заняты. Толькі там грала не НРМ. Там была такая зборная брыгада, это былі першыя «Солідарнасць Беларусю». 2006 год, і мы тут у цэнтры на Старухцы гралі канцэрт, быў поўны, таксама поўны цэнтр быў старого гораду, поўны цэнтр людзей. Ну і мы згралі эту перфект, гэтую песню старую. І гэтую мы з Варашкевічам спявалі, так? А яшчэ была адна такая «Chcemy być sobą», таксама перфекта. І тую спяваў Маркоўскі, да рэчы, вакаліст. Мы толькі падпявалі. А, да рэчы, на каго з беларускіх маладых музыкантаў, з маладых артыстаў вы б хацелі кавер? І ці ад каго з беларускіх маладых музыкантаў хацелі пачуць кавер на сябе? Ну, вы скажыце, на каго? Не? Я бы зрабіў кавер на такіх... Прычым такі рок-кавер на... Зараз такая папулярная электронная музыка ў Беларусі, бо мне здаецца, што это менш затратна. Зрабіць канцэрт можна проста ў ДК нейкім, нават сельскім. Там не так шмат інструментаў. Вось на нейкую папулярную цёцю, якая спявае там. Якая спявае там штосьці каля народнае, і людзі, в прынцыпе, любяць. Вот можна было такое што-то і спахабіць рок-рыфамі. Ну, давайте про наступны трек, які зараз наконт пераемнасці я могу сказаць, што это ў Беларусі вялікая трагедыя, потому што гэта як бы мы пачынаем все з нуля, з голага поля. Бо у нас за ўсю гісторыю, найноўшую гісторыю Беларусі, ніколі не было рок-радыё нават. Было аўтарадыё, якое час ад часу круціла нейкія рок-песні беларускія, і гэта за гэта ім і так вялікі дзякуй. Але была просто хваля, якая займаецца просто рок-н-ролом, і круціла сусветна, як тут, як у любой краіне это ёсць. Куды не прыедзеш, Нямецчына, Штаты, Польшча, Брытанія. Там ёсць такая станцыя, якая спецыялізуецца на рок-музыцы, і яна круціць сусветнае і свае, там, паміж гэтым. І таму гэтыя сваяны могуць быць і там 79-го году разліва, напрыклад. І все выдатна это ведаюць. Яна ремастерыцца, там, крыху падпраўляецца, штосьці яшчэ. І народ ведае выдатна гэтыя песні. Як тут ну, давным-давно няма там манам. Быў час, калі ўжо не было Лэйді Панк. Цяпер зноў ёсць. Но все ведаюць старыя песні Лэйді Панк. Я ў тым ліку. Студэнты заўсёды там увесну адрываюцца пад іх на студэнцкіх вечарынах. Это просто традыцыя класная. Давід Падсядла з імі выступае на адной сцэне. Магутны папулярны артыст падлеткавы. Ну вось. Як у нас запытайся пра Бонду каго-небудзь, ну што гэта? Ну, усё наперадзе, тому што ў Новай Беларусі трэба новую культурную палітыку праводзіць. І ўсё гэта, ну, трэкаў няма, але ўсё роўна можна рэстаўраваць гэтыя запісы. Это не так все цяжка зрабіць. І трэба рабіць радыё, якое будзе гэта круціць, і сваю спадчыну, і сусветную. Гэта проста... На жаль, культурная палітыка РБ за апошнія гадоў 30 з нечым, она, ну, мякка кажучы, пакідае жадаць лепшага. Груба кажучы, мы не будзем, таму што дзеці глядзяць. Дзеці, закрыйце вушы. Я ўпэўнены, што на рок-радыё будучыні Беларусі будзе гучаць наступная кампазіцыя. Я ведаю, што яна нарадзілася хутчэй як жарт, але давайте вось пра што. Як з таго часу памянялася вашае бачанне таго, што такое рок-музыка? Ну, для мяне пэўным часам, калі мяне мучыў юнацкі максімалізм, рок-музыка была нечым падобным да рэлігіі. Мне здалася, вось я этому служу, гэтаму мастацтву. Ну, цяпер я разумею, і жыццё, і сусветная гісторыя, у тым ліку гісторыя культуры, дае зразумець, што это таксама такое мастацтва, роўнае, не лепшае за выяўленчае мастацтва, ці то за літаратуру. Яно зараз перажывае не лепшыя часы, але, ну, магчыма, это ўсё ідзе хваля, потым зноў будзе на ўздыме. Но насамрэч гэта проста
просто мастацтва, і ты можаш быць там альбо пад'яднацца да высокага кшталту этого мастацтва, альбо да нізкага, альбо дзесьці пасярэдзіне плысці. Это хто як захоча, і да этого трэба ставіцца просто спакойна, просто вось ты не тое, што служэнне гэтаму. Не, гэта узбагачае цябе, а ты узбагачаеш гэта ўсё. І калі это яшчэ і людзям падабаецца, дык гэта зусім шчасце. Сябры, я хочу, каб зараз вы адчулі вось гэты момант. Зараз прагучаць песні, з якіх пачынаўся беларускі рок, беларускамоўны рок. Гэта песні выдатных беларускіх гуртоў, пра якія зараз, на жаль, мала хто памятае, а варта. Я хочу, каб вы іх уважліва паслухалі і адчулі тое, што ёсць беларускай музыкай. Дзякуй, мы працягваем. Рок-музыкант. Я рок-музыкант старых традиций. Это не призвание, это позиция. Я рок-музыкант старых традиций. Это не призвание, это позиция. Я супротив блакитных и золотых. Я не выношу пустые в очи. Ведайте, я не стых. Кто живет по законах ночи, ай, правда заменить по ветра. Гитара скрыгочая где. Я себе застануся верный. Я рок-музыкант. Я рок-музыкант старых традиций. Это не призвание, это позиция. Я рок-музыкант старых традиций. Шукаю славы и данной. Я пою не для грошей. Я хочу застаться солдатом, солдатом тяжкого року. И никто уже меня не сменит. Думать, играть буду только так. Я хочу померти на сцене. Я рок-музыкант. Я рок-музыкант старых традиций. Это не призвание, это позиция.
Так, з гэтага пачыналася ўсё. Зараз ви казалі, што з Полацку слухаюць людзі. Быў такі полацкі гурт, мясцовы час. Ну, Новополоцкі, Полацкі, это все близко там. Вирішили виконати одну стару ягону пісню. Поспробуємо, ці отримається. Ну, коли ні, так не судіть строго, це ж не наша пісня. Ледь горить свечки огонь, рано спужає мой сон. Ось і все, скончилася ноч, сонце взходить на трон. Новый день, что ты принес, радости может быть смерть. Подкажи, сумный мой лес, что Богом данено мне. Скажи мне, як мне жить и что отдать, как на сконченный год я смог сказать. Я жил, я жил, я жил, я жил. Как прожить и не сгубить, помни земли заповедь. Где б ты не был, где б не блукал, спресс покидаешь свой след. Скажи мне, як мне жить и что отдать, как на сконченный год я смог сказать. Я жил, я жил, я жил, я жил. Скажи мне, як мне жить и что отдать, как на сконченный год я смог сказать. Я жил, я жил, я жил, я жил, запали свечки огонь, успомни одвечный закон. Ось і все, скончився день, сонце садиться за узгор. Гэта сапраўды легендарна. Сябры, дзякуй вам шчыры за гэты цуд, дзякуй вам за тое, што для нас, для ўсіх працягваеце вось гэтую несці спадчыну беларускай рок-музыкі. Ну, насамрэч, такія пазітыўныя ёсць працэсы, таму што цэлы альбом кавераў, і прычым і гэтая песня там была, як высвятляецца, я проста чамусьці не чуў. Выпускаюць гурты, выпускае сіндром самазванца, і
Релікт. І Ну, вось «Релікт». гэта акурат было на альбоме Релікта, гэтая песня. Ну, просто Релікт не назовеш маладым гуртом. Хлопцы ўжо граюць больш за 20 год і просто... Ну, по наших цяперашніх меркаваннях гэта яшчэ так. Пачынаюць толькі творчы шлях. У нас назапасіліся пытанні у чаце. Я хачу вам іх агучыць. Пытанне правакацыйнае, падрыхтуйцеся. Карта пабыту ці канцэрт на стадыёне «Дынама»? Што маеце на ўвазе, я не разумею. Ну, ці карта побыту ў Польшы, ці канцэрт на стадыёне «Дынама»? Разам з сёстрамі, не будзем называць прозвішча. Я ўпэўнены, што гаворка пра сольны канцэрт. А пра сольны, ну, ясна, що канцэрт на «Дынамо». Якія тут пытанні яшчэ, Ну. так? Вось мы сёння размаўлялі пра хатніх гадаванцаў. Лявон распавёў пра сваіх, хлопцы. А ў вас ёсць нейкія хатнія гадаванцы? Не, у меня нет. Не? Ёсць у моих дзяцей папугайчыкі, папушкі, Так, колькі? 2. Один блакітны і жоўты. Жоўта-блакітныя папушкі. Як прыгожа. Адмыслова. Клас. Да, конечно. А ў цябе? Собачки маленькие, Ага. але старые уже. Амаль 15 годов. Ого! Дык гэта старажылы сярод сабак. Класна. А як... Не, сабакі некаторыя до 20 могуць дацягнуць. Ну, я чуў такое пра катоў. Сабакі ж, ну, нібыта менш жывуць. Ну, вялікія, як не дзіўна, то вялікія сабакі жывуць меней. Хай жыве, канешне, ты што? Вялікія жывуць меней за маленькіх. І рэкардсмены, як не дзіўна, это йоркшырскі тэр'ер. Мы размаўлялі пра канцэрт на «Дынама». Давайте пафантазіруем троху. Як вы сабе ўяўляеце ўвогуле ідэальны канцэрт? Што гэта? Камернае нешта ці рэальна стадыённае? Ну, вось канцэрт па вяртанні ў Беларусь, напрыклад. Не, дакладна не камерная, конечно, стадыённая. Я ўвогуле, ведаеш, ну, для меня жывыя канцэрты, рок-канцэрты, гэта ў першую чаргу энергетыка. Вось гэты драйв, эмоцыі, вось гэтыя мурашы па скуры, да? Вось гэты кайф, абмен энергіяй, калі шмат тысячны натоўп. А я дык люблю і камерныя таксама. Но па вяртанні ў Беларусі 100% будуць камерныя. Зараз этими камерами все засыпано просто, можно сказать. Потому что людям это зручнее робить концерт. Меня одного с гитарой идти, с Олесем концерт мой идти, то с Пашем мой концерт. Так простей. И зараз такая камерность, она зашкаливает. Я вельми люблю этой камерной. З людьми можно поразмовлять, посмеяться, там, пожартовать. Так, зусім іншы вайб. Так. Ну, але, безумовно, не хапае гэтых, ну, калі 3000, там, ну, хотя б 1000 у клубе. Я мяркую так, што ідэальны канцэрт мы ўсе яго чакаем. І калі гэта будзе плошча імя Кастуся Каліноўскага ў цэнтры Мінску, і ўсе мы гэта сустрэнем якраз такі з нашым, можа быць, і нават не сольным канцэртам, ну няхай яшчэ будуць хтосьці запрошаны. Ну, першы хай будзе не сольны, безумоўна. Ну, але якраз такі, такі, да, я думаю, што... маласольны. Я прапаную там яшчэ рэюніон гурта Deviation, напрыклад. Ну, мы ўсе, думаю, чакаем аднаго. Вот это будзе ідэальны, ну, дакладна, што зараз у гэты час... Слухайце, а ці складана ўвогуле пісаць песні ў эміграцыі? Пра што ўвогуле пішацца, а пра што не пішацца ў эміграцыі? Ну, для мяне дзіўнае пытанне. Пра ўсё пішацца, як і там пісалася. Альбом «Эмігранты», да? Не, ну як эмігранты альбом, безумоўна, трэба было, каб выйшаў, бо это быў такі пераломны этап, калі мы адчулі, што мы ўсё ж такі эмігранты, а не тое, што, ну, мы прыехалі там ненадоўга, мы там вот хутка вызваліцца Беларусі, мы прыедзем, мы пакуль што тут не будзем кватэру не будзем здымаць, год праходзіць, ну, даводзіцца здымаць. І вось калі ты пачуваешся ўсё ж такі ўжо, ты разумееш, што ты эмігрант, і пра гэта можна в адкрытую казаць, а не то, што, ну, не, мы тут так прыехалі просто. Турыстамі. Так, просто прыехалі, так, мы турысты, ну, затрымаліся на 10 месяцаў. Вось. Ну і пра гэта трэба было, безумоўна, і трэба, і пра ўсё ж цяжка это растлумачыць. Ну, у Беларусі, наадварот, у Беларусі мяне адзін раз напаткаў такі творчы крызіс сур'ёзны, калі мне не пісаліся песні свае. Пісаліся толькі нейкія уталітарныя і такія, вот «Белое яблони грому» на той час выйшла, што вот на чужыя вершы. Ну, таксама это патрэбная праца, я лічу. Але это было пры поўнай амаль што адсутнасці сваіх. Ну, просто вот не пісаў, пішаш, о, нормально, завтра глядзіш, вы што.
Ну, цяпер такого няма і блізка нам, трэба сказаць. Ну і гастрольная траса пашырылася магутна. Я ведаю, што вы недавно вярнуліся з гастрольнага туру па Амерыцы. І былі не першы раз, але як увогуле ўражанні? Таму што я ведаю, што нас вельмі шмат людзей з ЗША зараз глядзіць. Ну, я і раней таксама наведваў Злучаныя Штаты, пачынаючы з 2005 году. Але для некаторых беларускіх артыстаў гэтая краіна настолькі адчынілася, што яны не вылазяць проста. Проста яны двойчы на год туды лётаюць з нармальнымі турамі. Я толькі рады, што так адбываецца. Ну, проста калі ты жывеш, от, як мы ў Менску, то все роўна ты частка вось гэтай сістэмы, якая там ёсць, як бы там ни было. І табе цяжка сабрацца кудысьці выехаць, тым болей так далёка. З Менска нічога не ляціць да Нью-Йорка. Ты трэба ехаць спачатку ляцець у Вену ці ў Амстэрдам, і адтуль уже ляцець. І, дарэчы, і запрашаюць таксама так са скрыпам. Думаеш, ты іх запрашаць, пакуль надаедуць, там это візы, шмізы. А тут не трэба візы. Ну, в сэнсе в Амерыку трэба, але это вырашанае пытанне. А по Европе наогул ты едешь в какую-нибудь Гаагу играть, ничего тебе не треба, абсолютно. Ці в Утрехт, ці в Берлин наогул сел, 4 гадзіны ты в Берлине, просто сам на машине можешь ехать. Отсюль, теперь до Вильни ехать 5 гадзін, 4,5 нават при ожидании. А з Менска ўсё далёка атрымліваецца, потому что есть мяжа, и невядома, наколькі ты там застрял. У меня дагэтуль, вот я подъезжаю до мяжы, и теперь на літоўскай мяжы польскія памежнікі правяраюць. Мне заўсёды пад'язджаю, мне все сціскаецца. Так, я думаю, так, зараз пачнуць пытацца. У мяне былі розныя гісторыі на мяжы. Якія? Ну, такія, што, напрыклад, што за літаратуру правозім. А я тады рабіў на Белсаце «Назад у будучыню» гістарычны, такі сумесь блога з гістарычнай праграмы. І я вёз з сабой шмат кнігаў, якімі трэба было чытаць на тэму. Яны просто на заднім сидзенні валяліся. Там спыняюся, там што-то пагляджу, там. Каб оно было в голове постоянно. Ну, и это были выдадзеныя ў Беларусі, Орлова, там, Тараса, розных аўтараў. Ну, и нейкі асабліва пільны памежнік. Это были нейкія выборы, там, Верховный Совет, не ведаю куды. Я говорю, а что это за литературу провозим? Я говорю, официально завезли и провозим. Вот только не надо мне рассказывать. Ну, и я там на 3 гадзінкі так... Пакуль не прыйшла начальница змены мытнай, погляделась, а яшчэ быў альбом Крамамбулі «Драбадзі драбада». Это вот тетрапак такой. Они взяли и его весь распаковали. Всю эту картонку, потому что они думали, а раптом там что-нибудь внутри. Ну, и это уже и собачку подвозили, уже все там было. После таких речей, конечно, до мяжы ставление такое, не вельмі позитивное. Сябры, давайте зробім пераклічку ў гэтым чаце, дзе б вы хацелі пабачыць гурт Вольскі. Абавязкова пачытаем, пабудуем гастрольную трасу, пабудуем же? А? Конечно! Пабудуем! Я так ужо... Он сядзіць менеджер, он все, уже пачаў будаўніцтва. Уже ў казцы. Слухайте, я так тоненько подводжу до наступнай песні. У 2020 годзе у вас нават цэлы альбом выйшаў пад назвай «Амерыка». Што вас увогуле натхніла на менавіта такі амерыканскі альбом? Ну, зноў тут з прадусерам такая праца. Мяне спачатку, калі я ў 2005 годзе першы раз прыляцеў у Злучаныя Штаты, то тамтэйшыя беларусы казалі, напішыце што-небудзь пра Амерыку, напішыце, калі ласка. Я нешта пачаў крэмзаць, нічого не атрымлівалася. Я падумаў, адкладу да лепшых часоў. А потым мне пабачыліся з Снора у Вільні, у яго там студыя. И он говорит, а я все лето провел с жонкой у Норвегии в горах, и мы слухали только музыку 60-х годов и кантри-вестерн. И вот эту американскую, и так вот классно. Так. Я говорю, так можем альбом таки сделать. И он говорит, ты думаешь? Я говорю, чему не? Так давай сделаем, конечно. Ну и мы сделали такие реверанс у бок 60-х годов. Ну и это... Я ведаю, что шмат кто не любит кантри, но я ставлюся вельмі нормально. Там есть такие в этой бок так само. Но эта песня, якая зараз прагучыць, она там вылучаецца з гэтага ўсяго альбому. Ну, она такая больш-менш амерыканская так само. Вы уже, напэўна, здагадаліся, што гэта будзе за песня. Таму рыхтуйцеся слухаць адзін з галоўных хітоў гурта Вольскі. Калі ласка, падтрымлівайце гэтую трансляцыю. Я хочу нагадаць, што выдаткі на гэтую трансляцыю складаюць 2000 еўра. Паглядзіце на лічыльнік, які вось версія экрану ёсць, і падлічыце, колькі у нас зараз сабрана грошай. Падтрымайце музыкантаў, падтрымайце іх працу, таму што яны сёння працуюць для вас, спяваюць менавіта для вас,
І працягваем слухаць канцэрт. Ты прачынаешся ранкам, а неба няма. Ты выходзіш з дому, а дарогі няма. Ты ўдыхаеш на поўныя грудзі, а паветра няма. Ёсць турма, есть турма. Не ты натыкаешься на стену, а яна на тебе. Не ты падаешь у бездань, а яна у тебе. Не ты выключаешь святло, а яно у тебе. Як на войне, як на войне, як на войне, як на войне. Што застанецца, калі попел пакрые ўсё? Што застанецца, калі ветер развее ўсё? Што застанецца, калі скончыцца ўсё? Толькі любоў, толькі любоў, толькі любоў. Только любовь, только любовь, только любовь, только любовь, только любовь. Дякуємо. Секундку. Тут трохи гітара. Треба подладити. Я не бачу ваших рук. О, бачу. Сто гадоў самоты, невядома, ці то вера уваскрысне. Солнце над болотом, за колючим дротом здратовали песни. Где ты, мой свет? Где ты, мой край? Где ты, мой смех? Кто тебя скрал? Мое кохание, покажи мне шлях додому. Мое кохание, не давай мне упасть долу. Мое кохание, вечное блукание, и ніхто тебе нічого не порадить. Тут конфликт локальный, и
Просто секунду. Что там, паузе? Ну, добре. Калі ўжо будзе немагчыма хацець і верыць і магчы сабе ты выбераш айчыну між рэспектабельных айчын і тая новая айчына і тая новая зямля і бліскучая жанчына Яна твоя и не твоя, а не твоя айчына, как ставленная женщина. Гляди, вот твоя айчына, заплющенными очима. Ты будешь плакать и молиться, и за ей, и за себе. Ты часом звати комбінці, наш бензин запяє. Душа у страху і отчаї, нервовий жест дриготких рук. Ти не спинить процес вінчання, не заповолить стрілок рук. А леді твоя айчина, как ставленная женщина. Гляди, ой, твоя айчина, заплющенными очима. А недзе твоя айчына, як стомленая жанчына. Гляди, твоя айчына, заплющенными очима. А недзе твоя айчына, як стомленая жанчына. Гляди, твоя айчына. А леди твоя айчына, как ставленная женщина. Гляди, твоя айчына, заплющенными очима. Твоя айчына, твоя айчына, твоя айчына. Зараз будзе песня, это першая рэакцыя на тое, што адбылося у Беларусі пасля выбараў. Это было цяжка, но тым не меней мы вельмі хутка это зрабілі. Паслухайце, калі ласка.
Чи ворогам народу пустого пустей? Вороги народу вучаться наших дітей. Вороги народу роздають присуди і в газетах публікують свій радок паскудний. Вороги народу, не ти, а я. Ворогам народу есть так само сім'я. Яны виходний день виїжджають на природу, як лічать, що народ ворог народу. Это неизбежно, як закон природы. Жить я буду вечно, вороги народу. У один месте их шакают вельми. У огни пекельных, у огни пекельных. Это неизбежно, як закон природы. Жить я буду вечно, вороги народу. У один месте их шакают вельми. У огни пекельных. Это неизбежно, як закон природы. Жизнь будут вечно, вороги народу. У один месте их шагают время. На огне пекельном греется пательня. Вороги народу. Тут так тепленько стало. Ну, город сейчас. Просто... Ой. Ви ж діліться ураженнями, як вам подобається, не подобається. Ці моцні грехи інструментальні ми допускаємо. Ці все класно. Добре, зараз така щемлива пісня з альбому «Гравітація». Називається «Зникли люди». Сумна пісня досить. Но гэта рэчаіснасць. Хто гэта? Яна, не яна. Хто гэта ён, не ён? Такая была з мільёну одна. Такі быў адзін на мільён. Такая была одна на 100 год. Такі быў адзін у жыцці. Не ўбачыш яе, не бачыш яго, дзе табе не ісці. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей. Жылі, былі, ішлі праз гады, праз востры імпэт малады, праз гарады, праз знакі бяды, праз спёку і халады. І той, што справа заўсёды які, іскрыцца усмешкай сваёй. І тая, што злева, якой навекі, прызначана быць маладой. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей. Усё цвіло, з кім гэта было, мы все былі, не былі. Аблокі плывуць, міргае святло, паўзе туман па зямлі. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей. З кожным годам усё часцей ты бачыш у горадзе зніклых людзей.
Дзякуй вам. Дзякуй за гэтую песню, дзякуй за гэты выступ. Вельмі складаная кампазіцыя і, на жаль, яна з кожным годам становіцца ўсё больш актуальнай. Вы правильно адзначылі, што гэта жыццё, але не хочацца скончыць гэты выступ на такой трагічнай ноце. Таму, сябры, попросім музыкантаў на біс, а? Хочаце легендарныя хіты? Ну, давайте, у чаце, крычыце, тупаціце, патрабуйце легендарныя хіты ад музыкантаў, яны абавязкова іх сыграюць. Патрабуйце. Дарэчы, я ўжо зрабіў свой донат, бачыце? І вы можете таксама яго зрабіць. Гэта робіцца вельмі проста, таму скажыце дзякуй музыкантам за іх працу, за тое, што яны сёння робяць для вас такі выступ для беларусаў па ўсім свеце. А я пакуль агучу вашыя пытанні, пакуль яны яшчэ ёсць. Лявон, магчыма, ёсць месца, у якім вы яшчэ не выступалі, але б вельмі хацелі. Ёсць такое? Австралия. Цікаво. Ну, Австралия, Новая Зеландия, Япония, конечно, хотелось. Индонезия. Я не ведаю, но Австралия, Новая Зеландия, хотелось так, безумовно. Запрашайте. Ці нас глядзяць з Аўстраліі, з Новай Зеландыі людзі? Калі так, пішыце ў чаце, запрашайце музыканту, яны да вас прыедуць. Гэта лёгка арганізаваць. Ці, можа, Аргентина, Бразилия, таксама, я ведаю, там людзі любяць музыку. Прывітанне маім сябрам бразільскім, прывітанне Волі, якая дакладна глядзіць нас з Бразіліі, я ведаю. Таксама будуць вельмі рады бачыць я вас, я ўпэўнены. А пакуль яшчэ одно пытанне да музыкаў. Што на першым месцы у вас на канцэрце? Якасны гук і выкананы тэхрайдер? Ці душэўны энергічны канцэрт, але з недасканалым гукам? Ну, розны бываюць рэчы. Ну, насамрэч, самая галоўная энергетыка канцэрта. Можа быць і паганы гук, і это будзе такі абмен энергіі, што просто фантастыка. І неаднаразова бывалі канцэрты, дзе былі па гуку такія былі, ну, непрыемнасці всякія, а тым не меней публіка ўспрымала увесь канцэрт просто на ура, і быў класны абмен энергіі. Одно другое не выключае, дарэчы. Дакладна, Калі так. класны гук, тэхнічны райдер, у тым ліку бытавы райдер у грымёрцы. І як бы ён спрыяе ўжо якасці канцэрта. Настрою музыкаў як мінімум. Ну, але, конечно, пагаджуся з тым, што, ну, я ўжо казаў, што для мяне энергетыка, публіка, вось гэты кайф, драйв, гэта самае галоўнае. Але калі ёсць яшчэ добры комбік і добры гук, то, конечно, тады яшчэ лепей. Ну, дарэчы, а ёсць нешта вось такое замарочанае, адмысловае ў побытавым райдары гурта Вольскі? Не, мы ганарымся, што у нас нічого такого замарочанага няма, і гэта насамрэч не трэба, навошта замарочваць. Усё, каб было люстраное. Не, нам дастаткова одно люстэрка, каб было поўнае ад падлогі да столя. Не, насамрэч, каб было просто поўны рост. А такого нічога, што там, я не ведаю. Ці вы што-небудзь прыгадваеце? Не, конечно, у нас водичка звычайна. Ёсць розныя выканаўцы, у тым ліку беларускія, якія улучшаюць у райдер, напрыклад, струны. Ёсць нават такія, якія раней улучшалі шкарпэткі. Так. Но мы такім ніколі не займаліся. Хаця трэба падумаць. Пра тэхнічныя дэталі вось прыляцела яшчэ пытанне ў чат. Што Лявон больш любіць, стратакастер ці Les Paul? Ну, стратакастер у мяне ёсць, Les Paul у мяне няма. Вось у мяне такі Gibson Midtown і вось гэты Explorer. Так што мне хапае гэтых Гібсонаў, мне не трэба Les Paul, насамрэч. Ну, калі будзе, то я не супраць. Калі вы хочаце падараваць, то, калі ласка, я згодны. У вас ёсць Les Paul? Сябры, Лявон прыме ў падарунак. Стратакастер не трэба, мне ёсць стратакастер. Тут просто няма, не влезла ў машыну, столькі ўсё трэба было весці. На вашу думку, у чым сакрэт доўгай творчай кар'еры для гурта? Толькі ва ўзаемаразуменні. Калі людзі не... З цягам часу людзі, разумееце, ёсць такая тэндэнцыя, калі яны не развіваюцца, калі яны аддаляюцца, яны псуецца характар. І потым пачынаецца, што розныя
версіі сваёй значнасці ў гурце ў розных людзей пачынаюцца. І гэта, конечно, псуе всю атмасферу і такі. Але мы маем вельмі шмат прыкладаў гуртоў, якія там і 30 і болей гадоў разам. І ўжо некаторых з першага складу нават і няма людзей, а некаторыя ёсць і працягваюць існаванне. Галоўнае разумець адно аднаго і дараваць, калі што. Хто найлепшы паэт Беларусі? Это пытанне Ад гледачоў. Это не ад мяне. Я на такія пытанні звычайна не адказваю. Улюбёны пісьменнік, найлепшы паэт, лепшы гурт. У Беларусі заўсёды зямля багатая на паэзію. Я быў упэўнены пэўным часам, што быў найлепшы Барадулін сярод тых, хто жыў. Прынамсі, это сапраўдны быў паэт, які мог зарэфамаваць все, што хочаш, і пра все, што хочаш напісаць. Гэта паэт, народны паэт. Цяпер шмат ёсць маладых паэтаў, якія вельмі нармальна, вельмі адэкватна і вельмі пераканаўча займаюцца, хацеў сказаць, рамяством, хутчэй за ўсё гэтай галіной творчасцю. Я не буду ўсіх, дастаткова Хадановіча. Но я не кажу, што гэта найлепшы, таму што, можа быць, дзесьці ў Ёцавічах сядзіць нейкі малады хлопец, які супер геніальны паэт, пра гэта ніхто не ведае і ніколі не даведаецца, насамрэч. Я недавно рабіў выпуск Міністэрства культуры пра гурт НРМ. Дзякуй, што пагадзіліся паразмаўляць. Не так уже і нядаўна. Добра, даўно. Рабіў выпуск пра гурт НРМ. Дзякуй, што пагадзіліся паразмаўляць. Я разумею, што гэта не проста, часам эмацыйна. Нават вашае ўражанне ад таго, што вы ўбачылі. Я не здзівіўся, і нічога не было для мяне новым, то, што я там бачу. Тое, што я чакаў, тое я і бачу. Сябры, надышоў час хітоў, легендарных хітоў гурта НРМ. Гатовы іх пачуць? Клічам музыкаў на біс. Давайте, закидывайте свае данаты. Зараз прагучаць песні, якія вы ведаеце на памяць, і будзеце спяваць разам з імі. Танчым, спяваем, адрываемся пад гурт Вольскі. Это класна, тым болей, што мне патрэбна дапамога тут. Тут вельмі горача, вельмі суха. Я уже просто этой верхней ноты мне будет тяжко. Тому вы, коли ласка, помните, там есть такое. Помните? Легкие наши. Вот это наши и далек вы спеваете, добро? А я, может быть, час от часу буду пропускать. Окей? Вы так само в студии, добро? Окей. Гаси святло, павлечий снег намяло. Ці тоне снег, ці просто час змяняе свет, змяняе нас. Растуць дамы пасля дажджу, будуем мы сваю мяжу. Будуем мы магутны мор, а там схаваць сваю душу. Лёгкие, лёгкие, наши далёкие, тяжкие, тяжкие, близкие нам.
Снимай седло, носи седло. Легкий, легкий, тяжкий, тяжкий, близкие наши, теплый, теплый, темный, темный, наши, что темные, легкие, легкие. Тяжкий, тяжкий, светлый, светлый, наши поверхны, темный, темный, что темные. Дякую. Ну и гэта была песня апошняя з бісовых, депрессивная. А теперь будут только веселые, но их будут только две. Мы же не будем гуляться в шоу-бізнес, сыходзіць, прыходзіць. Зараз две веселые песни, и на гэтым мы з вами развітаемся. Але зараз уважліва глядзіце, пішыце нам, данатьце. Мы з вами, дзе вы там не былі, нават калі вы ў Ёцавічах, мы вельмі любім гэту вёску, то мы з вами таксама. Будзе горача у люты, калі мне будзе ў ліпені халодна, калі ў натоўпе будзе мне самотна, глядзі, не забывайся на мяне. Спяванне песні пра каханне, каханне, спяванне песні пра каханне, каханне. Калі за мною прыйдуць санітары, маю гітару ім не аддавай. Глядзі, не аддавай маю гітару, возьми мою гітару і спявай. Спяванне песні пра каханне, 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 каханне. Quattro. Няхай моя удача знову плаче, і знову мне камон, няхай покой трубить труба, і в очі бачить, співай певні пісню про каха. Співай
Дякую, сябры. Ад імя ўсёй каманды Сепультуры Элайв. Я хочу, каб зараз вы показалі вось нашу каманду, якая працуе над гэтай трансляцыяй. Я вельмі хочу сказаць дзякуй усім, хто нас глядзіць і падтрымлівае. Гэта вельмі важна. Дзякуй вам, сябры. Зараз вы бачыце на экране усіх наших супорцераў. А таксама я персанальна хочу сказаць дзякуй Ксеніі, Анастасіі, Боліку, Дзянісу, раскошнай Ауді і Мова Неўрова. Гэты праект адбываецца дзякуючы ўсім вам, людзям, якія падтрымліваюць яго, данацяць на яго. Ну а цяпер мне падаецца, што мы не дачулі сёння адну вельмі важную песню. Вы ведаеце, якую песню мы сёння не дачулі? Пішыце ў чаце, крычыце «Гей, ла-ла-ла-лай!» І ўсе мільёны гэтых гледачоў зараз спяваюць гэтую песню. Я чую мільёны праз гэты чат. Разам з намі, Сябры, давайте, калі ласка. Дзякуй вам за гэты цудоўны канцэрт. Дзякуй усім, хто працуе над Сепультурай Элайв. Дзякуй усім, хто глядзіць гэты праект. 3 чарапахі! Зямлю. Калі выйдзеш у горад, ці залезеш у горы і з людзьмі усталюеш кантакт. Зразумееш тады, што і сёння, і ўчора наша месца ва трох кітах. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканне дастала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Не было Галилея и Бома Марлея, не было Сальвадора Дали, ни Ленина, ни Леннона, ни Карла Линнея, хиты чарапахи были. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканье настало. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Беларусь, нашу милую маму, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, под твоими ногами три слоны нерухомо стоять. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, чаканье настало. Эй, ла-ла-лай, ты не чакай, ты не чакай. Ты не чакай, чаканье настало. Эй, ла-ла-лай, никто не чакает, и ты не чакай. Ты не чакай, чаканье настало. Эй! Ты не чакай, ты не чакай. Еще раз! Эй! Ты не чакай, чаканье достало. Эй! Никто не чакая. Uno, dos, tres, cuatro. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не чакай, чаканье достало. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не
ты не шагай, никто не шагает, и ты не шагай, никто не шагает, и ты не шагай. Дякую! Всім дякую. Живе Білорусь!